У шклоў прыйшла гандлёвая сетка «Хіт». На месцы добра вядомага шклаўчанам магазина «Еўраопт» адкрыўся першы ў раёне дыскаунтар «Хіт Экспрэс». У новым магазине пакупнікоў чакаюць акцыйныя цэны на ўсе тавары. Мы адны з першых пабывалі і паглядзелі, што прапануе новы магазин. І ў наступным сюжэце раскажам аб гэтым вам. Раніцай 12 мая ў горадзе Шклове расчыніў свае дзверы першы ў раёне дыскаунтар «Хіт Стандарт». Усе тавары, а іх тут больш за 3000 найменняў, прадаюцца па акцыйных цэнах. І гэта галоўная асаблівасць дыскаунтара ў «Хіт». Магазин знаходзіцца на вуліцы Фабрычнай. Раней у гэтым памяшканні размяшчаўся магазин «Еўраопт», які належыць, як і «Хіт», кампании «Еврогандаль». Мне нравится, что цены постоянно на красной цене, ассортимент. Но я бы не сказала, что он уменьшился. Все есть, даже появились товары повседневного спроса первой необходимости. Там и электрочайники какие-то, может еще что-то появится, разнообразие товаров. Ну, как бы все устраивает. У «Хіт Стандарт» прадстаўлены ўсе самыя папулярныя ў пакупнікоў тавары. Садавіна і гародніна, малочная прадукцыя, кандытарскія вырабы, напоі, бакалеі, мясная раздзелка, а таксама паўфабрыкаты і хлебабулачныя вырабы. Дадатковы плюс таксама і тое, што пакупнікі «Хіт Экспрэс» могуць разлічваць на ўдзел у гульні «Удача ў дадатак». Для гэтага трэба набыць тавар поспеху на суму мінімум 2 рублі і пры разліку выкарыстоўваць дысконтную карту Е+. Магчымасць выбару – адно з галоўных пажаданняў сучасных пакупнікоў. На гэтым тыдні ў шклаўчан і гасцей нашага горада выбару, куды пайсці за пакупкамі, стала больш.